Вітаю, я Джексон, а гэта... Мене звати Хайз. Вот, Сережка Хайкс, і гэта у нас аблаговыя пацукі рубрика у Тирдаун. Ну все, нашел место. Давай таймер. Так, секунду. Так, я... Ага. Поїхали. Окей, добре, спаун. Так, ти мене не чуєш, так? Все, я тебе не чую. Давай я спочатку розповіду тобі правила рубрики. У нас є закладник, якого необхідно сховати одному боку і врятувати іншим. Так само ми можемо просто забити один одного, або забити закладника і проіграти. У оборонці є 4 хвилини. Каб збудувати свою оборону, використовуючи драўляныя планки, дробовик, кавалду і 2 выбуховыя паски. А гэтак жа толькі пісталет, каб забіць атакавалага. Пасля ўсяго гэтага у атакавалага ёсць 6 хвілін, каб знайсці і знішчыць абаронцу, або адвесці закладніка да месца эвакуацыі, маючы пры сабе толькі пісталет, кавалду і 3 выбухоўкі. Вось так. Зробім вось так. Так, замест того, каб... Вот так, добра. Ось так. І ось так. На всякий випадок. Ось так. І... Так. Амаль тут. Ось так, усё, добра. Ой-ой-ой-ой. Але я не бачу адсюль свайго. О, адсюль ужо бачу, так? Ці не? Не разумею. А, вось туды, ось туды. Ну добра, зараз мы зробім. О, гэта незвычайнае месца. Гэта незвычайнае месца. Як ён будзе сюды? Патрапляць я не разумею. Але ж паглядзім, што ён з гэтым зробіць. Мне вось цікава. Так, вось так зробім. Тут усё роўна, усё цямно. Нічога не бачна, таму... Так, вось сюды мы. І сюды. Так. Тут усё добра. Мне трэба б яшчэ якось зрабіць сябе... Мне гэта... Ой-ой-ой, я штосьці зрабіў вельмі дрэннае. Ну... Я усё тут разбураю зараз. Трохі вось там, вось там, вось там, вось там. Усё. Гэта зусім нават не хвилинка. Час не вийшов. Добра, ты мне нават не сказаў адразу ж. Ну окей, добра. Так, усё, готов. Я уключаю таймер на 1, 2, 3. 1, 2, 3. Час пайшоў. Усё, вось. Мяне вельмі цікавая
кніжка, а таксама вельмі цікава, што я для цябе оставіў. Вось. Бачыш, што я для цябе оставіў? Де? Ну, там разбурано ўсё. Бачу. А мяне І бачыш? тебе бачу. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Як ты по мне? О, ну я тебе перастрелял. Перестріляв. Молодець. Так, усё, ты знайшоў себе место, так? Так, я знайшов собі місце. Так, таймер пачынаецца на 1, 2, 3. Таймер пайшоў. Я тебе не чую, але я размаўляю. Вось, а вось тут мой телеграм-канал. Подпишитеся на яго. Вось. І вы будете ведаць, калі выходзяць відэа. Хутчэй за ўсіх. А яшчэ вось гэтыя малюнкі зроблены штучным інтэлектам. Таму пераходзьце, вельмі цікавыя малюнкі, якія я не магу паказаць на YouTube. Вось. І як звычайна мяне Хайкс перабівае. Я упэўнены ў гэтым. Я яго не чую, але Пам'ятаю, кого я ми там ставили. Васіл. мыслі чытаю. О, Вось. ти працюй тут, а я Ён піду зараз захищати кажа тебе. штось-небудзь аб тым, якой я дрэнны, які. Вось. Я не така паскуда, Ён щоб мне не казаў, калі сказати там про тебе. застанецца 1 минута і нават не абратны, як ён на беларускай мове, прабачце. Увогуле. Я Так, я скажу Вось толькі так, тое, я што роблю. Хайкс не падобны на мяне. Ён добры, і я дрэнны. Вось. Гэта так вам скажыць Хайкс. А я скажу, што ну мабыць у цябе, калі што, засталося, не скажу сколькі хвілін, але Чому? працуй над сваім месцам, куды ты там свайго заладніка схаваеш, куды сам схаваешся, мабыць, ты з ім схаваешся, Так, а звичайно. мабыць, без яго. Мабуть. О, це що? Так Усё, можна глядзелі на телеграм-канал, што там ёсць. Я вось Ого. намалюю вось такі малюнак. Як у Хайкса. Адкуль я ведаю? Бляха. Я не патрэбен вам гэта расказваць, таму гадайце. Вось Хайкса подставил. Ой, я ледзь не выйшаў. О, менш чым хвіліна адна у тебе засталася, калі што. Ага. Вось. Я думаю, мені вистачить Ну, цього Хайкс. часу. Потым у каментарах на гэта вось адкажаш, адкуль я ведаю. Ой, усё ламай, так. Мы ж мільянеры. Де я взяти? А. Ну, Певно, зусім можна. трохи Магазин. засталося у тебе, я тебе... Добре, добре. 10, 9, 8, 7, 6, 5,
4, 3, 2, 1. Що, готовий шукати мене? Так, так. Давай тоді таймер запускаю через 1, 2, 2, 3. Пошел. Таймер пішов. Двери. Вы же двери. Так. Я вось чамусьці думаю, что ты десь-небудзь схаваўся на... ну тут адразу ж не. Потому что там трэба сугроб снег ламаць. Вось. Таму Не знаю, швидко ти мене знайдеш чи ні, але я тебе трошечки чув. я спадзяюся, что я тебе знайду. Увогуле. Ты Мгм. мяне трошки чуў, кажаш. Трошки чув, так. Угу. Зовсім трошечки. Ну, гэта пакуль нічога не кажа мне. Ну, добра. Так. Ну, добре, шукаю. Ну, тут не так шмат месца, дзе можна схавацца. Гэта мапа не такая. Да, до речі, ти не забув скін Попередній? змінити? Ой, Я Е. теж забув, тільки що змінив. як добра, што ты гэта сказаў, таму што я зусім забыўся. Ну добра, окей, що ты мяне даўно чуў? А ты мяне чуў як? Маі стрэлы, бо як я хадзіў. А я не можу цього сказати, розумієш? Гэта дрэнна. Мабыць, ты... Пачакай. Я, мабыць, штосьці сябе знайшоў. Не. Я сябе знайшоў наступную схованку. О. Так. Пачакай, мабыць, я яшчэ і схованку для... Так. Ты не знойдзеш ніколі ні мяне у наступным раундзе. Ні мяне, ні заладніка. Наладніка, як там, не памятаю. Вось, ну так я схаваю, што ты скажаш, вось пацук гэты. Так. Я цябе... Ага. Що? Ага, ты таксама там, дзе і... Так само, як і ти. Я Та тебе... що ж я вздихаю, як... Не знаю хто. Так, ну я знайшоў месца. Таму давай свой таймер уключай і адключай гук. Вмикаю через 3, 2, 1. 1. Усё уключыў. Угу. Все, звука нема. Окей, добра, глядзі, чтобы... Я спадзяюся, што я яго не заб'ю. Добра. І вось так зачыняем. Глядзі, усё добра. Яго не бачу зусім. Вось, і я сабе месца знайшоў. Дзе гэта было? Блин, дзе гэта было? Я забыў усё ўжо. Вось тут было. Так, вось тут было гэта. Гэта было вось тут і... Мы робім вось так. Так, ось тут трэба яшчэ зрабіць дрэнна і ўсё, і вось мы глядзім на ўсё, што тут ёсць. Але ж нам трэба
глядеть куди? Нам треба глядеть ось сюди. Тому ми зробимо ось так. Зробимо ось так. Ось так. Ой, тут усе зломано. Так, ми зробимо. Як ми зробимо? Ми зробимо ось так. Зачинимо это все. Ось так. І зробимо ось так. Так, добре. Ми трохи стратим час на тое, каб зрабіць паски. Ось каб ён трохи пераблытаўся. Вось. Што мы яшчэ зробім? А мы яшчэ зробім ось тут штосьці вось такое. І штосьці вось тут. Що ж, Ось залишилось трохи менше 1 хвилини. Ага, треба мне хутчэй. Треба мне хутчэй. Ось так. Ось так. Ось так. Ось так. Добре, все. Добре. Ось так. Зараз Залишилось нам треба 20 сюди. секунд. І Вже все менше. добре. Вже залишилось Ну так ще був час. 10 секунд. 5, 4, 3, 2, 1. Це час вийшов. Каб ты ведаў, я яшчэ на 20 секундах ужо быў гатовы. Вось. Ну все, я гатовы. На 1, 2, 3 пачынай шукаць мяне. Або заладніка. Вось. 1, 2, 3. Час пайшоў. Я нават не буду по табе страляць, нічога рабіць. Просто я пагляджу, знойдзеш ты мяне або не. Ну, я і сабе схаваў добра, і заладніка таксама. Усё ў мяне патрэбна быць добра, павінна. Вось так. Я тут у паски сваёй же. Як ты мяне так быстро знайшоў? Хутка. Да вибите вікно, потім тут дуже багато пострілів. Так Як тебе тут не знайти? я тут столькі цябе паскаў зрабіў. Типу, вось тут глядзі. Вось тут. Вось такая паска была. Вось, далей глядзі. Далей пойдзем. Вось сюды заходзім. Тут. Ты дзе? Тут. Праходзім вось так. Далей, вось тут паска была. Я ўсё зрабіў, каб ты мяне не знайшоў. А ты упершую ж першую ж хату знайшоў і забіў мяне. Ой, я табе забіў. Не, Так виходить. не чапай аўтамабіль, що ти робиш?
А, ну апошні, гэта... Можаш чапаць, окей. Я міг просто сісти в машину та поїхати додомцю. Ти зрозумів, так, да?